Чаго баіцца Лукашенко? Якая зарплата ў яго топ-чыноўніка? І чаму сілавікі адбіраюць пашпарты ў беларусаў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Колькі зарабляюць беларускія чыноўнікі? Дакладна больш, чым вы. Стала вядома зарплата кіраўніка лукашэнкаўскай адміністрацыі Ігора Сергіенкі. Цяпер ён ідзе ў дэпутаты і таму абавязаны апублікаваць звесткі пра свой даход і маёмасць. Гэтую інфармацыю і заўважыў партал «Зеркала» ў нумары газеты «Віцебскія весці». Аказалася, што з маёмасці ў Сергіенкі кватэра ў Мінску плошчай у 100 квадратных метраў. Быў яшчэ зямельны надзел, але чыноўнік яго прадаў за 44 тысячы рублёў, а зарплата Сергіенкі за 22 год склала амаль 128 тысяч рублёў. Гэта прыкладна 10,5 тысяч на месяц у рублях ці 3200 даляраў. Грошы для нашай краіны вельмі вялікія. Па афіцыйных лічбах сярэдні беларус атрымлівае на рукі каля 1400 рублёў у месяц. Ігор Сергіенка зарабляе ў 7,5 разоў больш. Учора падчас вялікай нарады па адукацыі Лукашенко зрабіў яшчэ некалькі цікавых заяў на іншыя тэмы, пра якія мы не паспелі вам расказаць у мінулым выпуску. Так, напрыклад, ён прагаварыўся пра праблемы яго вайскоўцаў. Аказалася, што бравыя лукашэнкаўскія ваякі, якіх цяпер рэкламуюць як мужных абаронцаў айчыны, банальна маюць праблемы з фізічнай падрыхтоўкай. Вот вагнеровцы с нами поработали. Главный вывод – физически не все готовы. А как воевать, если ты физически не готов? Хорошо, давайте тогда вместо дикой строевой подготовки давайте физическую подготовку подтянем. Акрамя таго, стала зразумела, чаму Лукашенко так нервуецца і з такім надрывам муштуе чыноўнікаў. Ён проста разумее, што час ідзе і банальна хвалюецца пра сваю будучыню. Маўляў, а ці дадуць спакойна жыць на пенсіі? А ці надзейнымі людзьмі будуць тыя, хто заменіць яго цяперашніх кішэнных чыноўнікаў? А раней ці пазней замяніць-то прыйдзецца. Час гуляе не на карысць Лукашэнкі, а супраць яго, і ён гэта вельмі добра разумее. Таму і трасецца. Вы проста паслухайце гэты крык душы. Почему я жестко с вами разговариваю? У нас идет смена поколений, вы понимаете? Вот все мы, сидящие здесь, мы уйдем, а кто придет за нами? Сможем ли мы спокойно жить потом там, на пенсии? Не будем ли мы себя корить, что мы чего-то не сделали? Если вы это не понимаете, я это остро ощущаю и понимаю. Ах, молодежь, какая молодежь! Лукашенку бесіць нават тое, што моладзь хоча добра і дорага адзявацца. Такое, на яго думку, трэба спыняць, бо невядома чаму, але па логіцы Лукашэнкі ад добрай вопраткі да вайны адзін крок. Одеться вся молодежь наша хочет, ух как! Я, президент, так не одеваюсь, как некоторые обычные молодые люди. Называют эти импортные бренды и прочее. Я таких не слышал. А если и слышал, так только за имя там бешеные деньги платят. Но наши нормально уже шьют. Нет, надо так. Никто не считает, сколько это. А если считает, сколько стоит, то предъявляют претензии. А мы не можем за эти деньги купить там тряпку какой-нибудь. А зачем тебе эта тряпка? А у нас уже сегодня молодой человек, он, если не оденется, ну я даже не знаю как телеведущий или теледива, где это надо, может быть, одеться. Он уже плохо живет. Поэтому молодежи надо откровенно об этом говорить, особенно студентам. Они же лучшие среди молодежи, они это должны понимать. Что же мы обманываем сами себя? Хотим допрыгаться до Украины? Поверьте, это легко. Вот еще один неосторожный шаг, и мы там. Ды і ўвогуле, чым далей, тым больш будучыня пачынае Лукашэнку палохаць. На той жа нарадзе ён загаварыў пра штучны інтэлект, але галоўным пытаннем Лукашэнкі было не як можна выкарыстоўваць гэтую прыдумку, а як супраць яе змагацца. Поймите, интернет – это еще цветочки. Искусственный интеллект. Как мы завтра будем бороться против этого? Завтра Хитурка покажет выступающей на французском языке, и она будет нести такую ахинею. Страшно подумать, как этому противостоять.
У Азаронка зноў прыгарэла. Прычынай стала рэклама сеткі крамаў касметыкі Міла, у роліку якой зняўся Яўген Перлін, які раней быў вядучым на БТ, але сышоў адтуль у 2020 годзе. Цяпер Перлін вядзе вяселлі і карпаратывы, ну і таксама здымаецца ў рэкламе. Але Азаронак падняў шум, пачаў пісаць абразлівыя пасты на адрас Перліна, называючы таго іудай і здраднікам. Затым да ацкавання далучыліся і іншыя праўладныя каналы. Прычым яны пачалі акцэнтаваць на тым, што ролік з'явіўся перад выбарамі, тыпа трэба разабрацца, гэта яўна не проста так. У выніку Міла прыбрала відэа, але ж ведаючы, як улады і сілавікі рэагуюць на падобныя істэрыкі прапаганды, не выключана, што ў гэтай гісторыі яшчэ будзе сумны працяг. Пачаўся суд па дзікай і страшнай гісторыі. У Іўеўскім раёне жанчына катавала свайго малога сына і скончылася ўсё трагедыяй. Вядома, што жанчына мела праблемы з алкаголем і не толькі. Раней яна мела 5 судзімасцяў, а таксама яе пазбавілі бацькоўскіх правоў аж на 7 дзяцей. Але пасля жанчына сышлася з нейкім мужчынам і завяла яшчэ 2 малых. Малодшаму з іх было 1,5 года. Ён ніяк не мог навучыцца хадзіць, таму маці вырашыла вучыць яго па вар'яцкіх рэкамендацыях з нейкага відэа ў тыктоку. Жанчына прыкруціла абутак малога да падлогі і прымушала сына стаяць у гэтых ботах як мінімум гадзіну. Калі сын спрабаваў сесці, маці не давала яму гэтага зрабіць і яго трэсла. Але на гэтым пакуты малога не скончваліся. Па словах жанчыны, малы блытаў дзень з ноччу, і каб пакласці яго ў патрэбны час спаць, яна пялёнкай закручвала яму рукі, клала яго на падушку, каб зафіксаваць, а на вочы нацягвала шапку. Калі хлопчык адмаўляўся есці, маці таксама звязвала яго пялёнкай і карміла прымусова. І вось аднойчы хлопчык страціў прытомнасць. Маці знайшла яго на падлозе ў ненатуральнай позе і бледным. Яна пачала трэсці малога і рабіць штучнае дыханне, бо падумала, што ён падавіўся цацкай. Дзіця пачало дыхаць, але ў яго паднялася тэмпература. Тады жанчына вырашыла, што гэта проста рэжуцца зубы, дала яму лекі і не стала выклікаць дактароў. Але далей усё стала толькі горш. Малы зноў страціў прытомнасць. Толькі тады маці пазваніла ў хуткую. Хлопчыка забралі ў бальніцу, дзе ён і памёр. Аказалася, што ў малога быў гнойны лептамінінгіт і ацёк спіннога мозгу. Цяпер жанчыну судзяць за здзекі і наўмыснае прычыненне менш цяжкіх цялесных пашкоджанняў. Ёй пагражае да 5 гадоў. Сваёй віны жанчына не прызнае. Маладую айцішніцу, якая вярнулася ў Беларусь з-за мяжы, затрымалі і будуць судзіць. Жанчыну завуць Діяна Завадская. Яна родам з Брэста, ёй 34 гады. Діяна працуе ў ЕПАМ і ўзначальвае там каманду тэсціроўшчыкаў. Пасля пачатку вайны яна разам з сынам, якому цяпер 7 гадоў, выехала ў Тбілісі, але ў нейкі момант вырашыла вярнуцца ў Беларусь. Пасля прыезду на радзіму жанчына знікла. Цяпер жа стала вядома, што 26 лютага ў родным Брэсце пачнецца суд над Діянай. Яе вінавацяць па 2 артыкулах. Першы гэта парушэнне грамадскага парадку, прасцей кажучы, удзел у мірных пратэстах, а другі гэта фінансаванне альбо іншае матэрыяльнае забеспячэнне вайсковых канфліктаў. То бок падобна, што Діяна пералічыла грошы на дапамогу ўкраіне, а такога лукашэнкаўцы не выбачаюць. Цяпер Завадскай пагражае да 10 гадоў калоніі. Ды і ўвогуле назіраецца трывожная тэндэнцыя. Усё болей беларусаў, якія тым ці іншым чынам дапамагалі ўкраіне, цяпер судзяць менавіта па артыкуле фінансавання вайны. Значную частку з іх затрымліваюць па вяртанні за мяжы. Пры гэтым тых беларусаў, якія купляюць дапамогу для вайскоўцаў Расіі, не чапаюць. Займаецца гэтым нават афіцыйная праваслаўная царква. Мінскі свята-елісаветінскі манастыр штомесяц купляе аўтамабіль для вайскоўцаў з Расіі і не мае ніякіх праблем. Сталі вядомыя новыя падрабязнасці аблавы на сваякоў палітвязняў. У канцы студзеня сілавікі прыйшлі да соцень людзей, якім дапамагала прадуктамі ініцыятыва I Need Help. Гаварылі пра 200 затрыманых. Большасць людзей пасля адпусцілі, а 24 чалавекі трапілі пад крымінальныя справы. Але цяпер выглядае, што ўсё нашмат больш сур'ёзна. З затрыманнем папярэднічалі спробы ўзлому тэлеграм-аккаунтаў сваякоў і тых, хто дапамагаў палітвязням. Адбывалася гэта за 3 дні да таго, як стала вядома пра хапун. Таксама ад сілавікоў гучала і лічба затрыманых, якіх трэба адпрацаваць – 700 чалавек.
Незразумела, праўда, гаворка ішла пра ўсю Беларусь альбо пра нейкі рэгіён. Інфармацыя пра велізарную колькасць затрыманых пацвярджаецца і ўскосна. Прадстаўніца фонда «Краіна для жыцця» Ольга Зазулінская казала, што па іх звестках па справе працуюць аж 174 следчыя. Большая частка затрыманых падчас аблавы гэта непублічныя пажылыя жанчыны, якія проста дапамагалі тым ці іншым чынам палітвязням. Так, напрыклад, у СІЗА змясцілі 61гадовую гамельчанку Алену Тоцкую, якая некалі была судовай валанцёркай і хадзіла на палітычныя суды ў Гомелі. Адзін з суразмоўцаў расказваў, што з ім у КДБ была бабуля, якая некаму пералічыла пару разоў па 5 рублёў. Тое самае казалі і праваабаронцы. Самай пажылой з вядомых затрыманых 82 гады. Некаторых затрымлівалі і за звычайнае напісанне лістоў. Стала вядома, што заказныя лісты ў СІЗА і калоніі адсочваюцца, а іх адпраўнікі запісваюцца. Тое самае цяпер робіцца і з пасылкамі. Гэтыя спісы СІЗА і калоніі перадалі кадэбістам і па людзей пачалі прыходзіць. Яшчэ адной характэрнай рысай стала тое, што многім затрыманым не вярнулі пашпарты. Імаверна, гэта робіцца, каб людзі не маглі выехаць з краіны і баяліся размаўляць з праваабаронцамі ды медыя. Што звязвае беларускага класіка Караткевіча і расійскага дыктатара Пуціна? Вы дакладна здзівіцеся. У Маскве на 98-м годзе жыцця памерла Ніна Молева, жанчына, у якую быў закаханы беларускі класік Уладзімір Караткевіч. Яна нават стала прататыпам Ірыны Горавай, гераіні рамана «Леаніда не вернуцца зямлі», у якую быў закаханы галоўны герой. Малады Караткевіч нават усур'ёз збіраўся зарабіць на кінасцэнарыях і п'есах буйную суму, каб купіць пад Масквой дамок і машыну. Ён спадзяваўся, што тады Ніна сыдзе ад мужа і пераедзе да яго. Але не склалася. Караткевіч, праўда, да канца жыцця сябраваў з ёй, купляў і дарыў карціны, бо Молева і яе муж былі сур'ёзнымі калекцыянерамі жывапісу. Раней паведамлялася, што ў іх калекцыі ёсць работы многіх славутых мастакоў – Рубенса, Тыцыяна, Эль Грэка і нават да Вінчы. І калі гэта акажацца праўдай, то такі збор будзе каштаваць сотні мільёнаў даляраў. Але Молева завяшчала ўсе свае карціны Пуціну. Жанчына сама расказала, што хацела пакінуць калекцыю дзяржаве, але ж у завяшчанні трэба было указаць альбо нейкага канкрэтнага чалавека, альбо установу. Але Молева не стала шукаць нейкі музей, а проста ўпісала туды імя Пуціна. У Круглянскім дзіцячым садку, што на Магілёўшчыне, вырашылі прыняць арыгінальныя прафілактычныя меры супраць прастудных захворванняў. Для гэтага дзяцей прымусілі насіць на шыі пластыкавыя яйкі ад кіндэр-сюрпрыза з чэснаком унутры. Прыдумала гэта выхавацелька. Яна нават хваліцца, што наўмысна зрабіла кароткія стужачкі. Маўляў, каб гэтыя смярдзючыя амулеты былі бліжэй да дзіцячых твараў. Як ні дзіўна, бацькі малых такое падтрымалі і нават паабяцалі забіраць гэтыя вырабы дадому і самастойна мяняць там часнык. Праўда, дактары даўно ўжо абверглі міф пра дапамогу лука ці часныка супраць прастуды, бо АРВІ ці грып гэта вірусы і найлепшая прафілактыка гэта адсутнасць кантактаў з захварэўшым чалавекам, а пах часныка на верагоднасць захварэць не ўплывае абсалютна ніяк. Але ж, як бачым, для некаторых забабоны важнейшыя, чым словы медыкаў, і ў выніку праз глупства дарослых пакутаюць іх дзеці. Надурыў сам сябе. Трагікамічная гісторыя з Мінска. Там кантралёры злавілі ў аўтобусе мужчыну без квітка. Калі што, за такое штраф цяпер ад 20 да 40 рублёў. Але мужчына вырашыў ці то схітрыць, ці то сэканоміць і назваў імя і прозвішча свайго калегі. І калі таму ні ў чым не вінаватаму калегу прыйшла квітанцыя на штраф, той пайшоў у міліцыю. Пачалі разбірацца, і хітрага зайца хутка адшукалі. Аказалася, што ён трапіў у сур'ёзную сітуацыю. Супраць мужчыны завялі крыміналку за незаконныя дзеянні ў дачыненні да інфармацыі аб прыватным жыцці і персанальных даных. Цяпер яму пагражае ад штрафа да 2 гадоў калоніі. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.